Зміцер Вішнёў. Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер. Літаратурныя зацемкі. Адразу гэта нагадвае пра студэнцкія часы і тую прозу, якую мы называлі словам «джэм-сэшн», па аналогіі з вольнай джазавай імправізацыяй і пісалі на нецікавых занятках па 2-3 чалавекі разам. Пісалі па радку ў падбор, імкнучыся адзін аднаго здзівіць, азадачыць, рассмяшыць. Агульнае тло, сюжэты, героі не планаваліся і ўзнікалі проста ніадкуль. У нас гэта была даволі распаўсюджаная практыка, бо мы пачуваліся не чужымі для літаратуры людзьмі і так ці інакш заахвочвалі іншых. Натуральна, гэта ўсё былі неафіцыйныя захапленні, напэўна, сёння іх назвалі б экстрэмісцкімі. Бо галоўная прычына і розніца тых нашых практыкаванняў была ў іхнай свабодзе, галоўнай на сёння крамоле. Вось жа падобнае ўражанне я меў, разгарнуўшы апошні раман Змітра Вішнёва «Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер». Кнігу адрознівае вычытанасць тэксту, ягонае адзінства, прынцыпы стварэння. Напрыклад, варта камусьці пра кагосьці ўспомніць, як той зараз з'яўляецца ў мізансцэне. Цэльная вобразнасць. Я б назваў яе фізіялагічнай або кулінарнай. І пэўная адсутнасць правалаў, характэрных часта для сённяшніх аўтараў. Застаецца дадаць, што ў аўтара надзвычай лёгкае пяро, і, здаецца, я ўжо апісаў сам стыль творчасці гэтага аўтара. Нязменнай застаецца свабода. Праз пагрозы я быў вымушаны застацца ў Нямецчыне і ў выніку апынуўся ў Берліне. Выехаўшы за мяжу, я пазбавіўся магчымасці сустракацца з сябрамі, якіх ведаў шмат гадоў. І, чамусьці, як толькі я з'ехаў, яны сталі паміраць, адзін за адным. Маё мінулае сціралася незваротна. У тыя часы я ўзвышаў сярод гарадоў Менск, за ім ішоў Берлін. І цяпер праз шмат гадоў беларуская хунта выпеставала ў мяне нянавісць да першага горада. А потым я нечакана трапляю ў Берлін, які кажа «Гутен так» і выходзіць наперад. Канец цытаты. У іншым месцы аўтар апынаецца ў сваёй менскай кватэры і раптам знаходзіць, што ў ёй няма дзвярэй, іх вынеслі. Ствараецца моцны вобраз кватэра, у якой скралі дзверы, і адчуванні гаспадара, які ўрэшце знаходзіць тыя дзверы на сметніку. Яны проста нікому не патрэбныя, як нікому не патрэбная тая кватэра і, галоўнае, нікому не патрэбны сам аўтар. Пачынаюцца блуканні ў тунэлях капсулы часу пад Берлінам. Гэтых тунэляў, што рабіліся з мэтай уцёкаў ад ГДРаўскага сацыялізму, аказваецца вельмі шмат. Там і цяпер можа сустрэцца небяспека, напрыклад, афіцэр штазі нямецкай палітычнай паліцыі. Вішнёў знаходзіць там сваіх памерлых сяброў і мноства іншых герояў, як казачных, так і персанажаў жывёльнага свету, намаляваных ці каменных, але прытым жывых помнікаў, якія дзейнічаюць, гавораць, змяняюцца ў памерах, ператвараюцца ў нешта іншае або знікаюць. Вось аўтар сустракае сяржа Мінскевіча,
які каранямі аказваецца звязаны з вэпсамі, а сваяцкімі сувязямі з Чынгісханам. Сябра сапраўды меў яркую знешнасць, трошкі раскосыя цёмныя вочы, шырокія скулы. Яшчэ адзін герой – мастак Алесь Родзін. Зрэшты, ці варта называць усіх герояў, якіх у рамане вялікае мноства, і сустрэча з якімі можа стаць радаснай або нечаканай. Зміцер Вішнёў. Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер. Літаратурныя зацемкі. Ёсць сярод герояў і сам Вішнёў, нават шмат копіяў Вішнёва, якія пры тым, што копіі паводзяць сябе зусім па-рознаму. Раптоўна згадваецца маці Вішнёва. Першае слова часам бывае самым важным. Першае ўражанне бывае з табой жартуе. Першая старонка ў кнізе зацягвае ў тэкставы вір або адштурхоўвае. Першае каханне, першая чарка, першае злачынства, а ці бывае смерць першай. І тут я пачуў голас. Гэта была мама, якая ўжо 2 гады як пакінула гэты свет. Побач з гандлёвым цэнтрам Гезундбрунен я часта сустракаў немку, сівую бабулю, якая да непраўдападобнасці нагадвала маму. У такія моманты я думаў, што гэта мама мне дасылае весткі. Я лічыў, што яна спускаецца з неба, бо непакоіцца за мяне. Мама была у знаёмай кофце, у спартовых штанах, у якіх яна заўсёды перасоўвалася па доме і працавала ў агародзе. Яна глядзела на мяне з нейкім шкадаваннем. «Сыночак, я не магу доўга размаўляць. У мяне там каша прыгарыць». І я не паспеў запярэчыць, як мама знікла. Я паспрабаваў сабрацца з думкамі, памасіраваў скроні і чамусьці падумаў пра смерць Алеся Родзіна. Канец цытаты. Увогуле, ўцямнае і нават трывіяльнае апавяданне пачынае ператварацца ў фантасмагорыю. Трансфармацыі адбываюцца наступным чынам. Я пачаў нервавацца. Алесь не вяртаўся. Я крыкнуў: «Алесь!» Сябра не адгукаўся. Тады я пайшоў яго шукаць у суседні пакой. Але, насуперак маім спадзяванням, я апынуўся на кухні у літаратурным доме Венспілса. Там каля пліты завіхаўся 2-метровы паўнаваты чалавек. Пахла прыгатаваным мясам, спецыямі, часнаком. Чалавек павярнуўся, і я пазнаў паэта Улдыса Берзенша. «Ну, што стаіш, як не свой?» – праракатаў ён. Я прысеў за вялікі стол. Улдыс Берзенш быў усмешлівым рамантыкам, які ў творчасці спалучаў хлапчуковае свавольства з глыбокай філазофіяй. Ён меў не толькі высокі рост, але і высакародную душу. Гаворка заходзіць пра тое, як аўтар гатуе рульку. Гэта рэцэпт. «Калі ласка», – сказаў я. Замарынаваў у мядова-гарчычным настроі, дадаў пару лыжак радасці, 7 зубчыкаў смеху, жменю пацалункаў і адправіў на 2 гадзіны да егіпецкага бога Маахеса. На стале з'явілася запечаная залацістая рулька. «Я тое мяса, якое нядаўна гатаваў Зміцер», – сказала яна.
Дадаецца крыху палітычнай актуальнасці. Зусім не думаць пра тое, што адбываецца ў Беларусі, немагчыма. Гэта мне нагадвае сітуацыю з вашым самаабвешчаным. Ён людзей успрымае як мяса, з якога можна гатаваць рулькі, сказаў Улдыс. Рулька. У наш прафсаюз уваходзяць і чалавечыя рулькі. Беларуская фракцыя самая вялікая. Ведаеце, Улдыс, што ён робіць з тымі, хто не мае працы, сказаў я. Дапамагае, пэўна, усміхнуўся Улдыс. Рулька. Ён нясе дармаедаў у мясны цэх. Я патлумачыў, ён залічвае беспрацоўных да ўласных ворагаў, бо лічыць, што яны не маюць права карыстацца бясплатнай медыцынай. Беспрацоўных ён называе дармаедамі. Дармаед – гэта такі звер, які есць дармовы хлеб з рук дыктатара і таму мусіць сплочваць грошы. Дармаеды выдаткоўваюць у некалькі разоў болей за камунальны корм. Самаабвешчаны штодня імкнецца псаваць жыццё беларусаў, прыдумляе новыя віды катаванняў. Канец цытаты. Зміцер Вішнёў. Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер. Літаратурныя зацемкі. Тым часам у фэйсбуку Змітра Вішнёва з'явіўся такі допіс. Я і цяпер кантактую з некаторымі пісьменнікамі, якія застаюцца ў Беларусі. Многія з іх свядома цяпер не друкуюцца ў дзяржаўных выдавецтвах, але ёсць і тыя, хто займае супрацьлеглую пазіцыю. Маўляў, нас няма за што вінаваціць, дзе ж нам цяпер друкавацца? І таму мы друкуемся ў дзяржаўных выдавецтвах, якія існуюць за дзяржаўны кошт. Няхай і так, кожны мае свой выбар, але ганарыцца гэтым і публічна нахваліваць выхад кнігі ў дзяржаўным беларускім выдавецтве цяпер выглядае як мінімум спрэчна. Некаторыя аўтары, якія перайшлі да дзяржавы, раней выдаваліся ў галіафах. І пагадзіцеся, вельмі дзіўна выглядае, калі такія людзі пішуць мне асабістыя паведамленні і з гонарам расказваюць пра выхад кнігі ў выдавецтве «Беларусь». І гэта пасля таго, як у Беларусі зачынілі тыя ж галіафы і шэраг іншых незалежных выдавецтваў – Тэхналогію, Янушкевіч, Кнігазбор, Логвінаў, Лімарыус. Былі ліквідаваныя Пэн-цэнтр і Саюз беларускіх пісьменнікаў. І цяпер за кратамі знаходзіцца інтэлектуал, выдавец, перакладчык і пісьменнік Зміцер Колас. І як мне рэагаваць на такія асабістыя паведамленні? Радавацца разам з аўтарам яго поспеху? А калі гэты аўтар яшчэ і публічна нахвалівае лукашэнкаўскага чыноўніка, гэта ўжо зусім хавайся ў бульбу. Я неяк паспрабаваў патлумачыць паняцце прыстасаванства, на што атрымаў лаканічны адказ. Ну і няхай. Канец цытаты. Пісьменніка абурае не тое, што друкуюцца ў дзяржаўным выдавецтве, а тое, што ганарацца і выхваляюцца гэтым у той час, калі ўсё дзяржаўнае захопленае Лукашэнкам, уведзеная жорсткая цэнзура, то бок адсутнасць свабоды, зачыненыя незалежныя выдавецтвы, забароненыя кнігі, а прыстойныя працаўнікі літаратуры пасаджаныя ў турму. І што, будзем з прапагандыстамі спрачацца, хто і што страціў, не заўважыўшы, што ўжо перайшлі на іхную мову, як пра рэпрэсіі, так і пра эстэтыку.
калі сціраецца мяжа паміж высакародствам і пустатой. Вішнёў узняў тэму, пра якую мала гаворыцца – адчужэння беларусаў ад беларускай літаратуры. Людзі быццам не заўважаюць, як знікае адусюль беларуская мова, як у візуальнай прасторы Беларусь ужо мала чым адрозніваецца ад Расіі, як узровень дзяржаўнай беларускай літаратуры заніжаецца да правінцыйнага і зусім нецікавага свету. Гэта вынік агульнай турмы, адсутнасці свабоды. Адносна вольны час у літаратуры быў з сярэдзіны 80-х і ў 90-е. У 91-м Зміцер Колас выдаў томік Жана Поля Сартра з маёй прадмовай у дзяржаўным выдавецтве, якое яшчэ не належала дыктатару. Гэта была сапраўдная літаратурная падзея. У 2005-м Колас выдаваў творы Альбера Камю, таксама з маёй прадмовай і таксама ў дзяржаўным выдавецтве, якое запатрабавала, каб я падпісаўся псеўданімам. Тады мы глядзелі на гэта як на глупства. Цяпер жа гэта ўвогуле немагчыма. Ні Сартра, ні Камю, ні мяне, ні Коласа выдаць у прынцыпе немагчыма. Падумайце, а што магчыма? Вось у чым пытанне. У тым, што з жывога засталося і ў вартасці гэтых выданняў. Чым тут ганарыцца, калі гэта працуе на знішчэнне нашай культуры? Найперш сваім нізкім літаратурным узроўнем, і гутарка тут пра ўсю беларускую культуру. Зміцер Вішнёў. Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер. Літаратурныя зацемкі. Шмат гадоў таму, калі я працаваў у Менскім доме літаратара, піша Вішнёў, мне часта даводзілася займацца нябожчыкамі. Пісьменнікі мерлі як мухі. Бывала штотыдзень. Самым жахлівым было для мяне завязваць рукі памерлага, бо чамусьці нехта з кіраўніцтва Саюза пісьменнікаў прыдумаў, што гэта абавязкі літаратурнага кансультанта. Канец цытаты. Мемуарныя фрагменты ў рамане чаргуюцца з размовамі з Джойсам і з Букоўскі. Джойс разважае пра тое, калі скончацца войны і як выратаваць свет. Цытую. Раптам з-за джойсаўскай канапы вылез фіялетавы гном. Відавочна, ён хаваўся там увесь час і слухаў нашы размовы. «Вось зачынілі ў цябе выдавецтва», – сказаў гном. «Чаму ты не вярнуўся назад у Беларусь? Беларуская турма – гэта амаль аўтэнтычная гулагаўская камера». На пытанне родзіна, ці адаптаваўся ён у Нямецчыне, Вішнёў адказвае. «Ні халеры», – шчыра прызнаўся я. Праблемы ў шараговага немца адрозніваюцца ад беларускіх. Мы, у адрозненне ад немцаў, заўсёды пад побытавым прэсам. Ды пра што казаць, мы паднявольныя людзі ў сініх пальцах узурпатара. У немцаў думкі пра футбол, піва і бясплатны праезд у грамадскім транспарце. Нармальныя чалавечыя жаданні. У беларусаў адно – як бы збегчы ў лес. Так, партызаншчына – гэта паветра, якім мы дыхаем. Пагадзіўся Алесь. Канец цытаты.
даволі лаканічна выглядае створаная з гэтай фразы метафора пра тое, што Лукашенка вярнуў у Беларусь паветра няволі. У іншым месцы яна падаецца як гісторыя і як вобраз. Цытую: «Пакуль зразумела, што ў цэнтры балота пасяліўся прыхадзень. Это такі лупавокі шэры вадзянік, які прыйшоў сюды з далёкага мора. Яго аніхто не чакаў і аніхто не клікаў. Ён і не пытаўся. Заваліўся як быццам да сваёй хаты. І цяпер сядзіць тут, у цэнтры, і толькі пачуе, як нехта закрумкаў, адразу выкідае свой раздвоены доўгі язык і хапае таго небараку і глытае. Усе фантазіі і дзівацтвы паступова складаюцца ў адно цэлае, і ты бачыш пэўную мастацкую сістэму, а не набор выпадковасцяў, як магло б падацца ад пачатку.